стрим з повідомлення «Державний терор». Олекса Ковалєв, вітанечка. Сябри, розповсюджуйте, коли ласка, стрим, тому що сьогодні розмовляємо по тих подіях, які відбуваються в Україні, по тих подіях, які увогуле відбуваються з білорусами за межі, людей, які знаходяться зараз не на території Білорусі. У нас уже доволі шмат кейсаў по ситуації па-за Беларусі, то бок вось тая рэпрэсіўная машына, якая зараз працуе ў Беларусі, яна пачала чыніць злачынствы за мяжой. І таму сёння абмяркоўваем вось гэтую падзею, але, канешне, галоўнае гэта сёння навіна, якая для нас стала шокавай, шчыра кажу, таму што можна ставіцца да пагроз рознага характару па-рознаму. Я, напрыклад, стаўлюсь даволі такі спакойна, то бок я ведаю, што ёсць людзі, злачынцы, і іх мэта мяне запужаць, каб я не магла працаваць паўнацэнна. Гэта адбываецца рознымі спосабамі, праз розныя месенджеры. Літаральна на тым тыдні была астатні з званкоў. Вось, відавочна, што мы робім ад сябе ўсё магчымае, каб надаць сабе прыватную бяспеку, але сённяшняя падзея, яна, на жаль, паказала, што не заўсёды гэта працуе так, як нам бы хацелася. Зараз я папрашу вас распаўсюдзіць стрым, і мы абмяркуем сёння 3 падзеі, якія за астатніх некалькі дзён адбыліся. Гэта відавочна, што гэта будзе забойства Віталія Шишова. Потым мы абмяркуем Цімановскую, канешне, і таксама я хацела бы прыцягнуць увагу да падзей, якія адбываюцца ў Беларусі, таму што ў пятніцу былі схоплены нашы актывісты, давераныя асобы Святланы Ціхановскай, мае сябры, і на сённяшні дзень нам дакладна невядома, дзе яны канкрэтна знаходзяцца. Таму таксама гэтую навіну мы сёння абмяркуем. Я папрасіла бы вас напісаць як гук, як відэа, мабыць, мне трошкі бліжэй неабходна паставіць тэхніку да сябе, каб вы мяне лепей чулі, бачылі. Таму, калі ласачка, напішыце, і пачынаем з звароту наш стрым. Я хацела бы агучыць зараз такую агульную пазіцыю дыяспары беларусаў ва ўкраіне. Гэта будзе наш зварот да украінскіх уладаў, і мы будзем гэта рабіць кожны на сваіх рэсурсах, у каго ёсць магчымасць медыйна выйсці. Адзінае, што я хацела бы падкрэсліць, і гэта адна, напэўна, з галоўных нашых зараз такіх маральна-этычных ідэй, неабходна разумець, што нас не запужаць. Мы зараз вядзем барацьбу літаральна дзеля таго, каб спыніць забойствы нашых актывістаў, як сёння ўжо высвятляецца па ўсім свеце. Таму мы працуем. Вось гэтая сітуацыя, яна яшчэ больш згуртавала беларусаў за мяжой. У нас сёння ва ўсіх раскалёныя тэлефоны. Я шчыра дзякую маім сябрам, якія знайшлі час звярнуцца да мяне і папярэдзіць, што прыватная бяспека – гэта вельмі важлівая тэма. Таму мне сёння ранак пачаўся вельмі цяжка, таму што кожны, хто мяне ведае, напэўна, кожны чалавек, ён напісаў мне, што ён вельмі за мяне хвалюецца, як у мяне справы, ці ў бяспецы я, і ці неабходна мне дапамога на сённяшні дзень. Таму дзякую шчыра, сябры, што вы ў мяне ёсць. Я чытаю вас, я слухаю вас. Ось, і дзякую беларусам за межы, якія праявілі салідарнасць да украінскай сітуацыі, і праз некалькі хвілін ужо пачалася акцыя, не праз некалькі хвілін ужо пачалася акцыя ва ўкраіне каля амбасады Беларусі на Коцюбинського 3. Хто ў Кіеве, калі ласка, далучайцеся да акцыі салідарнасці з падтрымкай беларусаў, таму што зараз гэта для нас вельмі важлівая гісторыя. Джері Кральчук, вітанечка вам, прывіт. Я чую, що сьогодні, хлопці. Мы зараз абмяркуем гэту сітуацыю. Я паспрабую, проста вельмі мала часу на збор інфармацыі, агульную інфармацыю я надам абавязкова
Зараз я хотіла би почати стрім з звароту беларускай дыяспоры ва Ўкраіне. Гэта зварот да ўладаў Украіны, прабачце, ад грамадзян Беларусі. Я буду зачитувати українською, тому що це звернення українським структурам, і я продублірувала так само на своїх каналах білоруською мовою. І асабіста сьогодні я ще буду записувати гэты зварот асабістым роликам на різних мовах, гэта будзе білоруська і українська. 3 серпня 2021 року в одному з парків Києва знайшли повішеним. Бачите, сябрики, будь ласка. Сябры, пробачце, калі ласка, сьогодні телефон буде розриватися, мені час від часу буде вибивати. Але, на жаль, зараз ноут не готовий працювати, тому ось у таких умовах, покуль складаних, доносимо інформацію. 3 серпня 2021 року в одному з парків Києва знайшли повішеним 26-річного громадянина Білорусі, голови Білоруського дому в Україні Віталія Шишова, який зник в день до цього. Це не перший випадок вбивства іноземців, зокрема білорусів, на території України. 5 років тому у центрі Києва вбили білоруського журналіста Павла Шеремета. Наслідки відсутності адекватного та ефективного розслідування цього злочину ми спостерігаємо сьогодні. Обидва злочини, ймовірно, пов'язані з незаконною діяльністю на території України осіб та організацій, метою яких є підривна діяльність з політичними мотивами. Попередження та розслідування посягнення організацій, груп та осіб на імідж України як безпечної країни перебування є компетенцією Служби безпеки України. Більш того, національна безпека та безпека кожної людини, яка перебуває на території України, залежить від здатності Української служби безпеки належно розслідувати такі злочини та збирати ефективну доказову базу для притягнення судом винних у скоєнні до відповідальності. Тому ми наголошуємо на необхідності СБУ переглянути підходи до здійснення своїх функцій та забезпечити їх законне та ефективне виконання. Оскільки існує висока вірогідність, що цей злочин був скоєний з метою залякати та деморалізувати білоруських активістів, які знайшли притулок в Україні, ми, представники та представниці громадського суспільства України та інших країн, очікуємо належної реакції держави. Закликаємо міністра внутрішніх справ України Дениса Монастирського взяти під особий контроль розслідування ймовірного вбивства Віталія Шишова та якомога швидше повідомити громадськість про його результати. Також просимо українську та білоруську медіаспільноти провести власне розслідування можливого вбивства Пробачте, коли ласка. Також просимо українську та білоруську медіаспільноти провести власне розслідування обставин можливого вбивства та висвітлити